чысты герой, патрыёт без заганы. Ваяваў, захаваў сумленне, не паддаўся, быў прыхільнікам вызвалення сялянаў, дэмакрат. Ён з'яўляецца адным з самых слынных беларусаў. Асоба гэтага мужнага патрыёта бацькаўшчыны вядомая шырока па ўсім свеце. Ягоным імем названыя вуліцы многіх гарадоў Польшчы, горад у штаце Місісіпі і востраў у штаце Аляска, а таксама адна станцыя нью-йоркскага метрапалітэну. Лёс звязаў у ягонай асобе гісторыю не толькі асобных народаў, цэлых кантынентаў. А пачынаўся гэты доўгі шлях на берасцейскай зямлі 4 лютага 1746 года. Дакладна невядома, дзе маленькі Андрэй Тадэуш упершыню пабачыў свет. У маёнтку Сяхновічы, што паблізу Жабінкі, альбо ў маёнтку Мерачоўшчына недалёка ад мястэчка Косава і Івацевіча. А вось дзіцячыя гады будучага змагара за свабоду бацькаўшчыны прайшлі ў Мерачоўшчыне. З 9 гадоў хлопчыка аддалі на навучанне ў школу манаскага ордэна піяраў у мястэчку Любішаў пінскага павета. Там на працягу 5 гадоў Андрэй Тадэуш спасцігаў лацінскую, польскую, французскую і нямецкую мовы, а таксама матэматыку і гісторыю. І вось прыспеў час вылеціць з бацькоўскага гнязда. 19-гадовы шляхціч накіроўваецца ў Варшаву. У сталіцы Рэчы Паспалітай ён паступае ў варшаўскі кадэцкі корпус рыцарскай школы, найлепшую вайсковую школу дзяржавы, шэфам якой быў сам кароль і вялікі князь. За гады навучання Андрэй Тадэуш Касцюшка становіцца адным з найлепшых кадэтаў і атрымлівае званне харужа. За тое, што кадэт Касцюшка часта ухіляўся ад велікасветскіх забаваў, а з вялікай упартасцю займаўся навукамі і вёў амаль спартанскі лад жыцця, ён атрымаў ад іншых навучэнцаў мянушку «Швед». З мэтай далейшага удасканалення ведаў здольны кадэт быў накіраваны ў Францыю. За гады, праведзеныя ў Парыжы, Андрэй Тадэуш Касцюшка не толькі спасцігаў таямніцы ваеннай архітэктуры, але знаёміўся з працамі французскіх асветнікаў і найперш знакамітага Русо. А менавіта ў той час шляхціч зразумеў, што яго радзіме патрэбна новае, справядлівае грамадства і новы рэспубліканскі лад, свабода, роўнасць і братэрства. Аднак па вяртанні на радзіму Андрэя Тадэуша Касцюшку чакала поўнае расчараванне. Пасля першага падзелу Рэчы Паспалітай войска было скарочана, і месца ў ім шляхцічу не знайшлося. І тады ён выпраўляецца далёка ад роднай зямлі ў Амерыку. У жніўні 1776 года Андрэй Тадэуш Касцюшка прыбывае ў Амерыку і праз 2 месяцы ўжо знаходзіцца ў складзе амерыканскага войска ў званні палкоўніка. Самае каштоўнае, што мог прапанаваць Касцюшка амерыканскім патрыётам, якія змагаліся за незалежнасць ад Великабрытаніі, свае веды ваеннага інжынера. Неўзабаве ён ужо кіраваў умацаваннем берагоў Гудзона і будаўніцтвам фартыфікацыі Уэст-Пойнт, а таксама распрацоўваў план абароны Філадэльфіі, тагачаснай сталіцы Злучаных Штатаў Амерыкі. У 1777 годзе змагары за незалежнасць атрымалі над ангельцамі бліскучую перамогу пад Саратогай, якая прывяла да афіцыйнага прызнання Злучаных Штатаў Амерыкі. На думку сучасных амерыканскіх гісторыкаў, зарукаю гэтай перамогі сталі непрыступныя фартыфікацыйныя збудаванні
узведзеная паводле праекту інжынера-палкоўніка Тадэуша Касцюшкі. За выдатныя заслугі Кангрэс США 13 кастрычніка 1783 года надаў Андрэю Тадэушу Касцюшку званне брыгаднага генерала. А з рук будучага прэзідэнта Джорджа Вашынгтона наш зямляк атрымаў асабісты падарунак – пару пісталетаў. Пазней у сваім тэстаменце Тадэуш Касцюшка перадасць всю сваю амерыканскую маёмасць добраму сябру Томасу Джэферсону, аўтару дэкларацыі незалежнасці США, даручыўшы выкарыстаць атрыманыя сродкі на выкуп рабоў. За 7 гадоў, што правёў Касцюшка ў Амерыцы, ён дабіўся славы і ганаровага грамадзянства. Атрымліваў пажыццёвую пенсію і меў свой зямельны надзел. Ён мог застацца ў краіне, для якой зрабіў вельмі шмат і якая была ўдзячная яму. Але, напэўна, у сапраўдных патрыётаў не можа быць іншай радзімы, апроч той, дзе яны прыйшлі ў гэты свет. І Касцюшка вырашае вярнуцца ў Рэч Паспалітую, у невядомасць і бязладдзе магнацкай анархіі сваёй шматпакутнай бацькаўшчыны.